І гэта праўда адносіцца да ўсіх нас. Чаму так? Таму што цемра – гэта рэальная пагроза для ўсіх людзей, якія хочуць убачыць і даследаваць толькі намацальныя матэрыяльныя рэчы, багаці, жыць у сваім зацьменні эгаізму і ненавісці, і не бачыць, і не разумець, куды ідзе чалавецтва. Не разумець, адкуль бярэ пачатак чалавек і якое яго прызначэнне. Жыць у цемры – гэта не ведаць, што рабіць з нашым жыццём. Не ведаць, што такое добро і што такое зло. Вельмі часта мы, людзі, хаваем Бога ў цёмную магілу нашых інтарэсаў і выгад, хаваючы сапраўдныя каштоўнасці жыцця, самі ж ад сябе. Вось рэальная пагроза для нашага існавання, да нашага асабістага і агульнага. Вось небяспека памерці, быць пахаваным у магілу нашых грахоў і не ўваскрэснуць ніколі. Памерці у цемры, калі Бог і маральныя евангельскія парады застаюцца ў цемры, калі чалавецтва не можа разабрацца, дзе зло і добро, то ўсе нашыя людскія тлумачэнні, інтэрпрэтацыі, нават калі яны даюць нам эмацыйнае задавальненне, нават навукова-тэхнічны прагрэс, застаюцца ў цемры нашага слабога і смяротнага «я». Сёння мы можам асвятліць нашыя гарады тысячамі агнёў, што калі паглядзіш на неба, то ад адбіцця электрычнага святла можна не убачыць зорак на небе. Мы зазіраем у нашыя смартфоны вельмі часта, што на нашых тварах прамянее святло сацыяльных сетак, нейкіх навін, плётак, рэклам. І ўсе гэтыя матэрыяльныя рэчы будуць добрымі для нас, калі за іх рамкі мы не выкідаем Бога і добро. Калі ва ўсім гэтым згубім Бога, то аслепнем у нашым эгацэнтрызме і пагоні за матэрыяльнымі толькі скарбамі. Таму ёсць вера ў Бога, якая паказвае нам сапраўднае святло Бога, праўдзівае прасвятленне нашых душ і розуму, каб святло Бога прабывала ў свеце праз нас саміх, каб мы адкрывалі вочы на сапраўднае святло і сваім годным жыццём і добрымі справамі адкрывалі іншым вочы на праўдзівае святло, якім ёсць Езус Хрыстус. Умілаваныя браты і сёстры ў Хрысце, у пасхальную вігілію, у ноч новага стварэння, Святы Касцёл паказвае нам таямніцу святла вельмі асаблівым і сціплым сімвалам – пасхальнай свечкай. Гэта святло жыве сілай уласнай ахвяры. Згарае свечка, даючы нам святло. Яна спажывае сябе для нас. І гэта вось так выдатна адлюстроўвае пасхальную таямніцу Хрыста, які аддае сябе і такім чынам дае вялікае, непагаснае святло ўсім нам, усяму чалавецтву, усяму, што існуе. Святло гэтай пасхальнай свечкі дае нам агонь, які з'яўляецца сілай, якая фармуе свет, моц, якая пераўтварае і змяняе.
Агонь дае нам цяпло. Агонь паказвае нам таямніцу Хрыста. Езус Христус – гэта святло, агонь, полымя, якое спальвае зло. Грэх, зменьваючы ўвесь свет і ўсіх нас. Хто стаіць блізка гэтага агню, той стаіць блізка Хрыста. Агонь, які нас сагравае, і святло, якое нас асвячае. Гэта ёсць сам Бог, у якім мы знаходзім любоў і дабрыню. Вялікі гімн «Экзультат», які прагучаў на пачатку сённяшняй пасхальнай літургіі, мае таксама вельмі вымоўны аспект. Прыпамінае нам, што Пасхал звязаны з працай пчол. Тут паказана ўсё стварэнне. У пасхальнай свечцы стварэнне становіцца носьбітам святла. Працавітыя і арганізаваныя пчолы збіраюць мёд і кладуць іх у соты, якія яны цудоўным чынам майструюць з воску. Гэта вобраз супрацоўніцтва жывой супольнасці вернікаў у святым касцёле, амаль як праца пчол. Гэтая супольнасць вернікаў будуе супольнасць святла. У святле гэтай пасхальнай свечкі мы можам убачыць нас саміх, нашы адносіны да касцёла, як мы жывем у супольнасці гэтага Хрыстовага касцёла, у любові і еднасці, дабрыні і прабачэнні.